Кидаючи у земной вечности свои знаки, тайницы, ты, кто жил тут усевые часы, мабыть, широ верил, что их спадчинники по крови и духу не за краем свету, а миновито тут, на своей же батьковщине будут завсёды знаходить духовные обереги, от родной землицы отрымливать моц морального стрижня души, якая не дозволит им зламацца ў цяжкіх варунках жыццёвых нягод. Што гэта за месца? Капішча багіні Мажаны? Месца культавых пакланенняў часоў паганства? Ніхто адказу пакуль не дае. Дзіўныя знакі: камень-следавік і крыж, які нібыта абдымае. И отчуваешь, разгадать их, значит, набраться мудрости, осенсовать житё, загортать характер и завсёды вертаться до самой чистой крыницы, крыницы родоводных вытоков. Ячменю, які першым з раслін у сонца моц набраў, гатуюць жанчыны залацісты напой, піва, якім продкаў і багоў памінаюць. Зажурыўся мой татулька рой! І праліваюць на зямлю яго з благадарнасцю за шчодры дар ураджаю. Сонливо теплыню тягне от только что выпаленной печи. Сушится ячменные зерни, моц огню набирает.
спакаветныя часы жыла ў гэтых мясцінах вельмі прыгожая і добрая дзяўчына Рагнеда. Валодала яна рэдкім дарам, умела лячыць людзей зёлкамі, шэптам, слязамі сваімі. Спалілі Рагнеду як ведзьму на вогнішчы. Аднак неўзабаве людзі сталі знаходзіць цудадзейныя валуны. Гаючай была вада, якая збіралася ў іх адтулінах. Кожны валун лячыў ад адной хваробы. Далёкія продкі ведалі, дзе які камень ляжыць, а з цягам часу забыліся. Успомнілі праз гады толькі пра той, што лечыць ад барадавак. Магчыма, калісьці адшукаюцца і іншыя. Камень – лекар. Вада тут ніколі не знікае. Узімку не замерзае нават у самыя траскучыя маразы. І ўлетку не высыхае. Бо не раса гэта і не вада, а слёзы Рагнеды. Плёскаю пругкімі хвалямі ў дрыгвяністыя берагі, ці не самае загадкавае возера гэтых мясцін, возера Хотамье, якое паіменавана людзьмі пяшчотна і велічна святое. Адно з сямі азёраў ледавіковага паходжання, звязаных падземнай ракой. Паводле легенды, тут калісьці патанула царква, і вада стала незвычайнай, і не псуецца яна гадамі, бо кожная кропля возера гэтага насычана іёнамі срэбра. Аднойчы ў час спалення Кіева ханам Батыем некалькі вандроўных манахаў з Кіева-Пішорскай лаўры пазбеглі смерці і накіраваліся ў падарожжа на поўнач, і неўзабаве апынуліся на ўзбярэжжы Друці. На гэтай гары манахі вырашылі пераначаваць. Стомленыя яны чакалі вечара, аднак цемра так і не настала. Схваляваныя дзівам, манахі залажылі там манастыр прарока Ілі. І хоць сонца праз некалькі дзён усё ж такі ўзышло на захадзе, абжытыя манахамі мясціны атрымалі назву ў памяць пра тыя белыя ночы – Бялынічы. З сабой манахі прывезлі ў мястэчка абраз Божай Маці. Гэта ікона аднолькава шанавалася і праваслаўнымі, і каталікамі. І гэты старажытны спіс з абраза да сённяшняга дня лічыцца цудатворным. Пусти, пусти, мой милый.
дівки, хоч людей поглядять, пусті, пусті, мої милі. Вікові традиції пращурів, оригінальні, адмітні і особливі, заховали на Бялиничині. Іди, ангеленька я, а не забуляйся. Яще зусім до недавніх часов відзначали у вёсках свято піва. Розмашистим, гучним і роздольним було яно. Няма зараз свята, але піва по старажитних рецептах батьків тут до сьогоднішнього дня варить. Обов'язково з хмелем, обов'язково з танцем, на пячной заслонці, дык чапяле. Бариня, бариня, сударыня, прилетіла до нас птушка і сіла на дерево, і почала співати. І кожне пірко яє інше, і переливається кольорами різними. І стала вночі, як днем, і співає я на пісню про битви. Слава батьків наших прийде, і буде до кінця віків земних і інших життя. З гэтым ми не боїмося смерті. Гэтак і становимося дядами землі своєї, і со співами йдем у сваргу сварога блакитную. Мы не одны, а с батьками нашими. И марили об допомозе, и бачили, як імчиться по небе верхник на белом коні, и узнімає меч, и рассякає облоки, и гром грыміть, и тяче вода живая до нас. Бо гэта крыніца життя Божого на землі.